Добрый дзень, у эфіры канал Алчына чытанка. Казкі на роднай мове. Сёння я вам пачытаю беларускую народную казку «Чаму барсук і лісіца ў норах жывуць». Калісьці даўным-даўно не было у жывёлы хвастоў. І толькі ў аднаго льва, цара звяроў, хвост быў. Дрэнна жылося звярам без хвастоў. Зімой яшчэ сяк так, а лета прыйдзе, ратунку няма ад мух ды камароў. Адганяць то няма чым. Шмат бывала звяроў за лета да смерці заядалі авадні ды сляпні. І калі ўжо нападуць, то няма ад іх спасу ні ў вадзе, ні на зямлі. Дачуўся пра такую бяду звярыны цар і загадаў, каб усе звяры ішлі да яго хвасты атрымоўваць. І паслаў ганцоў свой загад усім звярам перадаваць. Кінуліся царскія ганцы па ўсім свеце звяроў склікаць. Ляцяць, у трубы трубяць, у барабаны б'юць, нікому спаць не даюць. Убачылі ваўка, перадалі яму царскі загад. Убачылі быка, барсука, таксама паклікалі, лісіцы, куніцы, зайцу, ласю, дзіку. Усім царскі загад перадалі. І толькі мядзведзя знайсці не могуць. Доўга шукалі яго ганцы, знайшлі нарэшце соннага ў сваёй бярлозе. Пабудзілі яны яго, раскатурхалі і загадалі, каб за хвастом да цара з'явіўся. Але мядзведь на тое і мядзведь. Не ўмее ён спяшацца. Сунецца сабе памаленьку, усё вакол разглядае, у дуплах мёд выглядае. Раптам бачыць пчалінае дупло на ліпе. Дарога ў мяне наперадзе яшчэ не малая, думае ён. Можна і падсілкавацца. Мядзведь на дрэва залез, а там дупло, поўнае мёду. Замармытаў ён ад радасці, і дупло пчалінае выдраў. Пад дрэвам сеў і давай мёд за абедзве шчакі ўплятаць. Наеўся, глянуў на сябе, аж усё футра у мёд і парахню вымазана. Як жа цяпер, думае, у такой вопратцы перад царом прадстаць. Вырашыў ён пайсці на рэчку памыцца. Прыйшоў на рэчку, памыў футра і прылёг на беражку сушыцца. А сонейка так прыпякло, што не заўважыў мішка, як соладка заснуў і захроп на ўвесь лес. Тым часам пачалі звяры да цара збірацца. Першай прыбегла лісіца. Глядзіць, перад царскім палацам куча хвастоў ляжыць. І доўгія, і кароткія, і голыя, і пушыстыя, на любы густ. Узрадавалася лісіца, пакланілася цару і кажа: «О, паважаны цар! Я самая першая па тваім загадзе з'явілася. Дазволь мне за гэта выбраць сабе такі хвост, які мне больш даспадобы». Ну а цару ўсё роўна, дазволіў ён лісіцы выбраць хвост. «Добра, — кажа леў, — можаш выбраць сабе хвост, які ўпадабаецца». Пачала лісіца хвасты перабіраць. Растрыбушыла ўсю кучу, выбрала сабе самы прыгожы, доўгі і пушысты, і назад пабегла. Спужалася, што цар можа перадумаць. За ёй прыскакала вавёрка і выбрала сабе хвост такі ж прыгожы, які ў лісіцы, толькі меншы. Потым куніца прыбегла, і ёй добры хвост застаўся. Прыйшоў лось, узяў сабе самы доўгі хвост з густою мяцёлкаю на канцы, каб ад аваднёў і сляпнёў бараніцца лепш было. А барсук сабе хвост шырокі ды тоўсты выбраў. Конь узяў хвост з аднае валасні, прычапіў, махнуў па правым баку, па левым, добра б'е. «Ну, цяпер мухам не соладка прыйдзецца», – сказаў ён, заржаў ад радасці і паскакаў на свой луг хвост выпрабоўваць. Зайчык самы апошні прыбег. «Што ж ты так спазніўся?» – пытаецца цар. «У мяне цяпер толькі адзін маленькі хвосцік застаўся». «Нічога, хопіць мне і гэтага», – адказвае зайчык. «Можа, нават лепш будзе. З такім хвосцікам ад ваўкоў і сабак лягчэй уцякаць». Прычапіў зайчык сабе каротенькі хвост, куды трэба, паскакаў, пакруціўся, павярцеўся і дадому пабег. А цар звяроў, раздаўшы ўсе хвасты, пайшоў спаць.
Толькі пад вечар прачнуўся мядзведзь і ўспомніў, што трэба ж да цара за хвастом спяшацца. Зірнуў, а сонца ўжо за лес закацілася. Кінуўся ён тады з усіх ног бегчы. І так бег, што аж змакрэў небарака, быццам хто за ім гнаўся. Вось прыбег да царскага палаца і бачыць. Няма нікога, ні хвастоў, ні звяроў. Што ж мне цяпер рабіць, думае мядзведзь. Усе будуць з хвастамі, толькі я адзін без хваста застаўся. Расславаўся Міша, ды што зробіш? Прыйшлося ў свой лес вяртацца. Ідзе ён ідзе, раптам чуе, на паляне барсук сядзіць і пушыстым хвастом любуецца. «Паслухай, барсук, – кажа мядзведзь, – навошта табе хвост? Аддай яго мне». «Што ты, мядзведзь, выдумаў?» – адказвае барсук. «Мне і самаму такі прыгожы хвост патрэбен». «Калі не аддасі па-добраму, то сілай вазьму», – буркнуў мядзведзь і паклаў сваю цяжкую лапу на барсука. «Не дам!» – закрычаў барсук і рвануўся з усяе сілы з мядзвежых лап. А ў мядзведзя ў лапах кавалачак барсуковай скуры застаўся і кончык хваста. Скуру ён выкінуў, а кончык хваста сабе прычапіў і пайшоў да дупла мёд даядаць. А барсук ад страху месца сабе не знаходзіць. Дзе не схаваецца, нідзе не можа знайсці супакою. І вырашыў у зямлі схавацца. Вырыў ён сабе вялікую нару і стаў у ёй жыць. Рана на спіне зажыла, толькі на яе месцы цёмная паласа засталася. Так з тых часоў усе барсукі з цёмнай паласой на спіне і нараджаюцца. Тым часам бегла лісіца. Глядзіць, нара, а ў ёй нехта храпе, крэхча і варочаецца. Залезла яна ў нару, а там барсук спіць. Разбудзіла яго лісіца. «Што гэта табе, суседзе, наверсе цесна, што ты пад зямлю забраўся?» – здзіўляецца яна. «Але, лісічка, – уздыхнуў барсук, – цесна. Цяпер толькі яду шукаць выходзіць буду, ды і тое ўночы». І расказаў барсук лісіцы, чаму яму на зямлі цесна стала. Падумала лісіца, калі ўжо мядзведь на барсукоў хвост паквапіўся, то мой жа прыгажэйшы. Стала яна думаць, дзе б ёй ад мядзведзя схавацца. Нарэшце пад раніцу выкапала яна сабе ў лесе нару, такую ж, як у барсука. Залезла ў яе, накрылася сваім пушыстым хвастом і заснула. З таго часу барсук і лісіца у норах жывуць, а мядзведь так і застаўся без добрага хваста, з маленькім ходзіць.